У вас толькі адзін шанец пагаварыць з самымі блізкімі. Што вы ім скажаце? Пра развітанне назаўсёды і пра тое, як боль ад страты замяніць светлым сумам. Разважаем сёння на тэрыторыі жанчын надзеі. Запрашаю. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Цудоўна зноў быць з вамі. Я Тацяна Немчанінава тут, каб падтрымаць вас ва ўсім, што вам даводзіцца перажываць, а таксама атрымаць ад вас падтрымку і ўхваленне. Мы размаўляем на розныя тэмы, часта няпростыя, менавіта для таго, каб прасцей ставіцца да іх. Мы не абыходзім балючыя моманты, не хаваемся ад іх, зазіраем у свой боль і разам спрабуем зменшыць яго градус. І сёння я запрашаю вас паразмаўляць на тэму страты. Гэта не толькі смерць блізкага чалавека, але і любое расстанне, якое робіць немагчымым далейшыя стасункі. Развод, пераезд, разрыў адносінаў. Калі вы праходзіце такі перыяд, я проста хачу пабыць побач і абняць вас хаця б сваімі словамі. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Усе пражываюць гора па-рознаму, у кожнага свае пачуцці і іх праявы. Я не маю права даваць вам парады. Распавяду толькі навуковыя факты, якія могуць дапамагчы. Людзі, якія перажылі траўмуючую падзею, часцей пакутаюць ад дэпрэсіі і паміраюць ад сардэчных захворванняў. Зменшыць такія наступствы дапамагае адкрыццё сацыяльнага псіхолага Джеймса Пеннебейкера з Тэхаскага універсітэта. Ён даказаў, што смяротнасць вышэйшая ў тых, хто трымаў сваё гора ў таямніцы. Каб мець палёгку, перажываннямі трэба дзяліцца. Камусьці прасцей выказваць гора членам сям'і, сябрам, камусьці прасцей дзяліцца з незнаёмцамі, нехта будзе маляваць, а нехта пойдзе працаваць з псіхолагам. Калі зусім не хочацца размаўляць, пішыце ў дзённіку. Гэта вельмі карысная крыніца самападтрымкі. Часам не менш карысная за псіхатэрапію. Адзінага спосабу няма, правільны той, дзе вы зможаце агучыць і праявіць свае пачуцці. У 20 стагоддзі амерыканскі псіхолог швейцарскага паходжання Элізабет Кюблер-Росс распрацавала канцэпцыю 5 стадый пражывання гора. Верагодна, вы чулі пра іх. Гэта адмаўленне, гнеў, гандаль, дэпрэсія і ўрэшце рэшт прыняцце. Вось некаторыя асаблівасці, якія дапамогуць зразумець, як праходзіць гэтыя стадыі і як паводзіцца тым, хто побач і хто можа дапамагчы праходзіць бяду. На першым этапе адмаўленні чалавек часта становіцца няўважлівым, і яму патрэбны чалавек побач, які дапамагае з побытавымі момантамі, падказвае, пра што не забыцца. Калі мы бядуем, час цячэ па-іншаму і лепш даваць сабе больш часу на ўсе справы, асабліва на прыняцці рашэнняў. Адразу дапусціце, што гараванне будзе цягнуцца даўжэй, чым вы хочаце. Не паскарайце працэс, каб не рызыкаваць сваім фізічным і псіхічным здароўем. Інтэнсіўнасць болю знізіцца з часам. Гандаль. Стадыю гандлю яшчэ называюць бунтам супраць Бога. У гэты перыяд чалавеку, які перажывае страту, хочацца ўсіх вінаваціць. З'яўляецца агрэсіўнасць і пачуццё віны. Часта можна пачуць: раптам я зрабіла недастаткова. А калі б я гэта зрабіла, ўсё было б па-іншаму. Працягвайце пісаць дзённік. Адзін псіхолог сцвярджае, што тэхніка, пра якую я зараз вам скажу, дапамагла яму самому перажыць смерць маці. Ён рэкамендуе апісваць страту ад імя іншых сваякоў ці блізкіх людзей. Гэта спрыяе пазбаўленню ад пачуцця віны. Самы цяжкі перыяд гаравання – гэта дэпрэсіўная стадыя. Але гэты этап адначасова і самы патрэбны. Толькі пасля яго можна прыняць тое, што адбылося. Спецыялісты кажуць, што дэпрэсія – гэта спосаб нашай псіхікі пераадолець складаныя ўмовы.
Але важна, каб яна не зацягнулася на гады і не стала небяспечнай. Для гэтага старайцеся трымацца дзённага раскладу і рытуалаў, класціся і падымацца ў адзін і той жа час. Своечасова чысціць зубы, выходзіць на прабежку ці шпацыр, харчавацца здаровай ежай. Літаральна прымушайце сябе. Гэта стварае адчуванне кантролю і кіравання сваім жыццём. Праз нейкі час вучань Элізабет Кюблер-Росс Дэвід Кеслер вывеў 6-ю стадыю гаравання пошук сэнсу. Гэта той самы псіхолог, які апісаў смерць сваёй мамы вачыма іншых сваякоў, і гэта дапамагло яму зразумець унутрысямейныя стасункі, адпусціць крыўды і перастаць вінаваціцца. Дык вось, Кеслер кажа, чалавек, які жыве з усведамленнем смерці, разумее, наколькі каштоўнае жыццё. Гэта веданне узбагачае яго. Груба кажучы, сутыкнуўшыся блізка са смерцю, мы больш пачынаем цаніць жыццё. Якраз гэта асабістае адкрыццё можа стаць новым сэнсам пасля перажытай страты. Але сэнсы могуць быць і іншымі. Кеслер сцвярджае, што ўсе мы маем здольнасць бачыць нешта добрае нават у цяжкіх сітуацыях. Сэнсам можа стаць адкрыццё дабрачыннага фонду, дапамога тым, хто перажыў падобную сітуацыю, змена нелюбімай працы ці пераезд, таму што чалавек зразумеў, што жыццё кароткае і марнаваць яго на дробязі нельга. Я памятаю, як вучылася жыццялюбству ў хворых дзяцей. Шмат гадоў я была валанцёрам у дзіцячым анкацэнтры. Мяне здзіўляла і натхняла іх імкненне змясціць максімальную колькасць падзей і эмоцый у адзін дзень. Яны нібыта адчулі смак жыцця і спяшаліся пакаштаваць усе яго гатункі. І я тады сур'ёзна задумалася пра свой час. Колькі ў мяне яго? Можа, дзесяцігоддзі, а можа, паўдні? Гэта дапамагала мне рухацца наперад і радавацца кожнаму імгненню. Калі не стала майго сябра, я часта ўзгадвала яго ў складаныя моманты. Ён нібыта падбадзёрваў мяне. З думкамі пра яго я ішла на свой першы прамы эфір на радыё. Было так страшна, што я не магла вымавіць ні слова, але ўзгадала, як сябар радаваўся маім маленькім дасягненням і ўявіла, як ён задаволена ўсміхаецца, пачуўшы навіны маім голасам. І я загаварыла. І загаварыла ў прамым эфіры. Тады я знайшла сэнс страты. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. У свеце існуе безліч незвычайных пахавальных традыцый. Усе яны з'явіліся не на пустым месцы, і ўсе маюць значэнне і нечым дапамагаюць тым, хто перажывае страту. Напрыклад, у адным з народаў Аўстраліі уначы пасля смерці кагосьці з супляменнікаў жыхары вёскі выносяць у двор мэблю і іншыя рэчы. Раніцай, калі сваякі спачылага выходзяць на вуліцу, яны бачаць, што ўсё змянілася не толькі для іх, але і для навакольных. Гэта спосаб падзяліць гора, паказаць, што ты побач і ты перажываеш. Нехта робіць акцэнт на смутку, а нехта падкрэслівае, якімі слаўнымі людзьмі былі іх нябожчыкі. У афрыканскай краіне Гана пахаванне часта суправаджаецца яркімі танцамі і музыкай. Асаблівую павагу нябожчыку выказваюць насільшчыкі труны. Яны і танчаць, і адначасова выконваюць акрабатычныя трукі. Такім чынам яшчэ і блізкіх падбадзёрваюць. Жыхары Новага Арлеана хаваюць сваіх памерлых пад джазавыя імправізацыі, якія часта суправаджаюцца скокамі. Жыхары Мексікі робяць помнікі памерлым уласнаручна. Вонкавы выгляд помніка павінен перадаваць характар і захапленне памерлага, а таксама прычыну і час смерці. Своеасаблівая арт-тэрапія і хендмейд. На мексіканскіх могілках можна ўбачыць разнастайныя і мудрагелістыя помнікі, часта ў яркіх фарбах і незвычайных формах. У паўднёвай Карэі, дзе мала зямлі, памерлых крэмуюць, а попел змешваюць са смалой і ствараюць рознакаляровыя пацеркі. Іх захоўваюць дома як памяць ці робяць упрыгожванні. Сваякі носяць іх на знак любові і павагі да мінулага і як спосаб захаваць прысутнасць блізкага чалавека. У Кітаі таксама распаўсюджаная крэмацыя, урны з прахам захоўваюць у сямейных склепах. Цікава, што там пішуць імёны ўсіх членаў сям'і.
Імёны памерлых зафарбоўваюць белым або шэрым, а імёны жывых чырвоным. Пасля іх смерці імёны таксама перафарбоўваюць. Такая вось сувязь паміж жывымі і мёртвымі і напамін, што ўсе там будзем. Можна пазычыць нешта з пачутых традыцый, калі вам адгукнулася, можна прыдумаць свае. Рытуалы – важная частка развітання і перажывання гора. Як ні дзіўна, пазбяганне болі і пакутаў насамрэч шкодзіць больш, чым акунанне ў іх. Смерць непазбежная, і тое, што мы можам сумаваць, якраз сведчыць пра тое, што мы ўсё яшчэ жывыя. Варта аддацца гэтаму працэсу і паступова замяніць боль ад страты светлым сумам і падзякай за гады, праведзеныя разам. Як зразумець, што адбылося нам, что понес Иисус. Сына Бога дал на смерть, как я жив. Хоть гэты келих мусил быть моим. Мой грех ты кровью откупил, Иисус, дякуй, Отец свой гнев спотолен на тебе. Иисус, дякуй, был ворогом твоим, а зараз я твой сябар. Иисус, дякуй. Праз ахвяру да сябе мяне прыняў, грэшніка вярнуў дамоў. Всё багацце ласкі ты мне падарыў, бясконцыя даброці і любоў. Мой грех ты кровью откупил, Иисус, дякуй, Отец свой гнев спотолен на тебе. Иисус, дякуй, был ворогом твоим, а зараз я твой сябар. Иисус, дякуй. Мой грех ты кровью откупил, Иисус, дякуй, Отец свой гнев спотолен на тебе. Иисус, дякуй, был ворогом твоим, а зараз я твой сябар. Иисус, дякуй.
Цяба, Ісус, дзякуй. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Калі б вы ведалі, што ў вас ёсць толькі адзін шанец пагаварыць з самымі блізкімі людзьмі, што б вы ім сказалі? Напрыклад, як моцна вы іх любіце, ці падзякавалі б ім, ці далі б нейкую параду. Што б вы не сказалі, гэта было б нешта вельмі важнае, так? Калі Ісус спажываў сваю апошнюю вячэру разам з сябрамі, вучнямі, ён ведаў, што на наступны дзень яго заб'юць. Ці можаце вы ўявіць, што адчуваў Ісус? Ён хацеў сказаць сваім вучням некалькі важных рэчаў. Давайце паслухаем некаторыя з іх, чытаючы пасланне ад Яна, аднаго з яго блізкіх сяброў, 14 раздзел. Ісус сказаў: «У доме айца майго жытла шмат, бо калі б гэтак не было, я сказаў бы вам, бо іду падрыхтаваць вам месца. І калі пайду і падрыхтую вам месца, прыйду ізноў і вазьму вас да сябе, каб і вы былі, дзе я». Як вы думаеце, што адчувалі сябры Ісуса, калі ён сказаў, што сыходзіць? Я думаю, што яны былі вельмі засмучанымі і напалоханымі, разгубленымі. Яны маглі задавацца пытаннем, куды ён ідзе і калі вернецца. Яны даверылі сваё жыццё Ісусу, пакінулі сем'і, адмовіліся ад працаў. Яны цалкам залежалі ад яго. І што цяпер з імі будзе? Гэтыя пытанні павіслі ў паветры. Ніхто не асмеліўся агучыць іх, але Ісус чытаў сэрцы сваіх сяброў. Ён ведаў іх страхі і сказаў: «Сапраўды, сапраўды, кажу вам, хто верыць у мяне, будзе рабіць тыя справы, якія я раблю. І большае за іх зробіць, бо я да айца майго іду». Ён намякае, што нават без яго яны працягнуць рабіць тое, што пачалі з ім. І дае бадай адзіную і самую важную інструкцыю: «Калі любіце мяне, захоўвайце прыказанні мае». Усё, больш нічога не трэба, толькі ісці тым шляхам, які ён паказаў нам. Напэўна, вучні Ісуса думалі, што ж яны будуць есці, дзе жыць, у што апранацца. У іх не засталося спраў, якія кармілі іх. Але пра гэта ён папярэдзіў раней. Шукайце ж перш валадарства Божага і праведнасці яго, і тое ўсё дадасца вам. Ісус разумее, што чалавек, тым не менш, хвалюецца пра зямное, не можа не хвалявацца. Яму трэба мець нейкую пэўнасць, і Сын Божы падрыхтаваў для іх падтрымку. Ён сказаў: «І я ўпрашу айца майго, і ён дасць вам другога абаронцу, каб заставаўся з вамі навякі, духа праўды, якога свет не можа прыняць, бо не бачыць яго і не пазнаў яго, а вы пазналі яго, бо ён з вамі застаецца і ў вас будзе. Абаронца ж, Дух Святы, якога пашле Айцец у імя маё, навучыць вас усяго і нагадае вам усё, што я казаў вам». Ён не адмаўляе іх пачуццяў, ён дае ім права сумаваць і падзяляе іх роспач. Але ад таго, што я сказаў вам гэта, смутак напоўніў сэрца вашае. Але я праўду кажу вам, карысней для вас, каб я адышоў. Бо калі я не адыду, абаронца не прыйдзе да вас. А калі пайду, пашлю яго да вас, калі ж прыйдзе ён, Дух праўды, то будзе весці вас да ўсякае праўды, бо не ад сябе гаварыць будзе, але будзе гаварыць тое, што пачуе, і абвесціць вам, што мае прыйсці. Ісус падбадзёрвае вучняў, дае асаблівае абяцанне пра памочніка і суцяшальніка. Мне захапляе гэты момант яшчэ больш, калі я думаю пра тое, у якім стане сам Ісус быў на той момант. У адрозненні ад сваіх вучняў, ён выдатна ведаў будучыню, якая наблізілася, якая здарыцца ўжо заўтра. Ісус ведаў, што яму давядзецца перажыць страшныя пакуты, што смерць яго блізкая. І ў гэты момант ён клапоціцца і суцяшае сваіх вучняў.
Магчыма, вучням стала крыху спакайней ад таго, што Дух Святы прыйдзе да іх, але ім усё роўна было сумна даведацца, што Ісус сыходзіць. І настаўнік узбадзёрыў і абнадзеіў іх, патлумачыўшы, што насамрэч для вучняў лепш, каб ён сышоў. Дух Святы не прыйдзе, пакуль Ісус не пакіне іх. А чым лепшы новы памочнік? Бо ён будзе жыць унутры іх. Гэта азначае, што ён можа быць бліжэй да вучняў, чым Ісус. Дарагая дзяўчынка, гэта пасланне і для цябе. Ісус быў адзін на ўсіх, а Дух Святы у кожным, дзе б мы не знаходзіліся. Гэта абяцанне дадзена ўсім, хто любіць і ідзе за Хрыстом. Ты ніколі не будзеш адна. Святы Дух суцяшае і дапамагае. Ён вучыць і нагадвае табе пра тое, што казаў Ісус. Ты можаш адчуваць яго дзеянне як абарону ад нечага. Гэта ён не дае табе грашыць, калі вельмі хочацца. Не пускае туды, дзе табе не варта быць. Дапамагае стрымацца і не нагаварыць кепскага. Дапамагае прымаць мудрае рашэнне. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Ці жадала ты, моя хорошая, калі-небудзь убачыць Ісуса твар у твар? І некалі гэта сапраўды здарыцца. Памятаеш, што Ісус сказаў сваім вучням у пачатку гэтай гісторыі. Ён сказаў, што вернецца ў дом свайго айца і падрыхтуе ім месца, а потым ён вернецца сюды, каб узяць вучняў да сябе. Калі ты любіш і слухаешся Ісуса, ён рыхтуе для цябе месца на нябёсах. Калі ты не ведаеш, ці жыве Дух Святы ў табе, калі твоё жыццё ўсё яшчэ поўнае зямных турботаў, але ты хочаш ісці за Ісусам і адчуваць яго любоў, то можаш папрасіць яго дапамагчы табе ў гэтым. Ён абавязкова дапаможа. Святы Дух прыйдзе, каб быць з табой, дарагая дзяўчынка. Я хачу зараз памаліцца пра гэта. Дарагі Господ, дзякуй, што ты паслаў Ісуса, каб паказаць, як моцна ты любіш нас. Дзякуй за Духа Святога, якога ты паслаў, калі зямны шлях твайго сына скончыўся. Дзякуй, што Дух дае не мераю, што хопіць на кожнага, хто гатовы прыняць цябе ў сваё сэрца. Я прашу, Божа, зараз за тых дзяўчат і хлопцаў, якія ў гэты момант прымаюць рашэнне ісці за табой. Дапамажы ім зрабіць крок у жыццё, дзе яны больш ніколі не будуць самотнымі. Дай, Господі, ім смеласці прызнаць сваю грэшнасць, прыняць сваю слабасць, падзякаваць табе за збаўленне і запрасіць Ісуса ў сваё жыццё. Хрысці нас Духам тваім святым, дай суцяшальніка і настаўніка ўнутры нас. Спадзяемся на нябесную сустрэчу і молімся ў імя Ісуса Хрыста. Амен. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы размаўлялі на балючую тэму страты блізкіх. Але Господ і на гэты раз павярнуў размову на светлыя думкі і эмоцыі. Бо ў Богу няма ні смерці, ні страты, ні расстання. Слава Яму. І сёння я хачу падзяліцца з вамі сваім вершам, у якім адлюстравала перажыванні страты. Ён таксама атрымаўся хутчэй светлым, чым змрочным. Я лічу, што калі мы сумуем па некім, значыць, гэты чалавек прынёс шмат добрага ў наша жыццё. І гэта назаўсёды. Яно застанецца з намі нават тады, калі чалавека няма побач. Гэта і ёсць яго нябачная прысутнасць. За гэта варта быць удзячнымі. Я цябе адпускаю, за табой не бягу. Як іголка малая, я згублюся ў стагу. Знойдзеш у прыцемках ранніх, у расе на траве, у забытых жаданнях, мяне знойдзеш у сне. Я чакаю твой подых у сябе на шчацэ. Праз даўгія дарогі, праз падзелены свет. Я ў гарбаце, на донцы. Калі зробіш глыток, ты адчуеш, як сонца асвяціла нутро. Я ў кроплях дажджынках сыплюсь з неба ў твар. Лічу стрэлкай хвіліны і шапчу спісы мар. Мы іх разам складаем. Пакуль я не збягу, уноч па шыбе слязамі і згублюся ў стагу. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, мы папоўнілі куфар прыемных успамінаў яшчэ адной цёплай сустрэчай.
Я, Тацяна Немчанінава, удзячная вам за вашу прысутнасць. Малюся, каб Бог працягваў быць вашай сілай ува ўсім. Дзяліцеся, калі ласка, вашымі патрэбамі і перамогамі ў тэлеграм-канале «Жанчыны надзеі». Пішыце мне на электронную скрыню Women of Hope Bell у адно слова @gmail.com ці па пошце Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст 20. З нецярпеннем чакаю нашай наступнай сустрэчы, і хай Бог дабраславіць вас. Полюбіў мяне перад стварэннем свету, бо ты полюбіў мяне перад стварэннем свету і даў мне жыццё, і даў мне надзею, што я буду жыць вечна. І ты атуліў мяне бязмернай любоўю сваёй, і ты полюбіў мяне проста за тое, што я ёсць. І ты атуліў мяне бязмернай любоўю сваёй, і ты полюбіў мяне проста за тое, што я ёсць. Бо ты полюбіў мяне перад стварэннем свету, бо ты полюбіў мяне перад стварэннем свету і даў мне жыццё, і даў мне надзею, што я буду жыць вечна. І ты атуліў мяне бязмернай любоўю сваёй, і ты полюбіў мяне проста за тое, што я ёсць. І ты атуліў мяне бязмернай любоўю сваёй, і ты полюбіў мяне проста за тое, што я ёсць. Што я ёсць. Што я ёсць. Што я безмерной любовью своей.